Для Смоленска Беларусь это другая страна, близкая, но другая. И все равно это получается, что международный форум. Про які форум вядзецца гаворка? Ды пра наведванне дэлегацыі Смаленскай вобласці Дубровінскага раёну. Адзначым, што для прадстаўнікоў Дубровінскага раёну гэта тым больш міжнародны візіт. Прысвечаны ён быў 25годдзю ўтварэння так званай саюзнай дзяржавы. Таму у Лукашэнкі з Пуціным была свая тусоўка, а ў кіраўнікоў дэпутацкага корпусу Віцебшчыны і Смаленшчыны свая. Беларусь прадстаўляў кіраўнік Віцебскага аблсавета Дмітрий Дзямідаў, а Расею кіраўнік Смоленской областной думы Игорь Ляхов. Игоря Васильевича Ляхова я знаю давно. Он был председателем в моем созыве. Его любимое, конечно, занятие – посещать Беларусь, нахваливать, как хорошо устроено при Лукашенко все. Сам Уладзіслаў Жывіца з'яўляўся дэпутатам Смоленской областной думы, які ў 2023 годзе заявіў у Варшаве аб стварэнні руху за незалежнасць Смаленшчыны ад Расеі. А праз год пра сваё імкненне да незалежнасці заявілі прадстаўнікі Пскоўшчыны. У гэтых рэгіёнах ведаюць, што яны нашчадкі племя крывічоў. Если бы возникла Белорусская Народная Республика, если бы она устояла, то Смоленщина, Псковщина, ну, по крайней мере, частично, их западной и южной части, да, и Брянщина, в том числе, западная ее часть, должны были стать частью вот, полноценной белорусской национальной державы. Но не получилось, Беларусь создали в урезанных границах. Стваралі беларускую дзяржаву бальшавікі, каб зрабіць альтэрнатыву Беларускай Народнай Рэспубліцы. І першапачаткова межы савецкай Беларусі амаль супадалі з межамі БНР. Дарэчы, аб стварэнні савецкай Беларусі было абвешчана ў Смаленску 1 студзеня 1919 года. Смаленск паспеў 8 дзён пабыць нават і сталіцай. Про это нават Лукашенко памятае. Мы как-то с Владимиром Владимировичем, президентом России, обсуждали вопросы нашего развития России и Беларуси. Ну, я так в шутку сказал, ну, не забывай, что смоленские то земли, часть там и других, это белорусские земли. Ну, посмеялись, пошутили. Жарты жартамі, але ў прадстаўніка Расеі аж кадык затросся. Што праўда, у цяперашніх уладаў свая гісторыя. Сегодня идут активнейшие нападки на историю и огромное желание ее переписать. І галоўнай падзеяй у гэтай гісторыі была другая сусветная вайна, якая для іх застаецца вялікай айчыннай. Таму і прымеркавалі да візіту смаленскіх гасцей адкрыццё мемарыялу загінуўшым чырвонаармейцам. А Ігор Ляхаў нават 2 бутаньеркі начапіў. Тут нават абласное віцебскае тэлебачанне пасаромілася это паказаць. Аддана сваю дэманструе, бо хочуць его заменить на представника Москвы. Сейчас его пытаются сместить, так как кормовая база в Москве сужается, и очень много сейчас претендентов на смоленские земли, чтобы выместить смоленскую элиту. Ходят слухи даже, что Игоря Васильевича собираются заказать, чтобы убить. Его хотят как заменить политически, так и убрать его с экономической арены. І не толькі Ігору Ляхаву трэба трымаць вуха востра. Быць пільным трэба і Лукашэнку. Не ворагаў на захадзе баяцца, а сяброў на ўсходзе. Пока Запад и цивилизованные страны ничего не делают в отношении Беларуси, в отношении Беларуси делает какие-то шаги Путин. Я так понимаю, воспользуется Путин перемирием, которое так или иначе будет. И для этого он накопит силы, и для этого ему нужно устранить сейчас, кстати, Лукашенко, который имеет свою волю. І гэта, па словах Уладзіслава Жывіцы, цалкам рэальна. Бо Пуціну пасля правалу ў Сірыі і адсутнасцю поспехаў ва ўкраіне зараз патрэбна хоць нейкая геапалітычная перамога. І гэтай перамогай для яго можа стаць Беларусь. Але ўсё ж спадзяюся, што гэтыя пуцінскія планы не збудуцца. Нельга адкруціць назад кола гісторыі, якой так любіць прыкрывацца 2 дыктатары. Калі Беларусь будзе вольнай, то будзе шанец і ў Смаленшчыны. А Пуціну, чым думаць пра захоп новай тэрыторыі, даўно пара заняцца ўнутранымі расейскімі праблемамі, вырашаць якіх і жыцця не хопіць. Зміцер Лупач, Белсат.